Каю! Огнем в очі палають, огнем бурами хмарам не стримать, в очі що зіхатять, огнем в очі палають, огнем бурами хмарам не стримать, в очі що зіхатять, огнем. Яблычны сад. Гэтыя яблыкі толькі нас і чакалі. Восень будзе сытая. Даўгавухія. Проста бяры з зямлі. Але вось той дасканалы. Пачакай, пакуль мы вернемся. Ладно, але каб нікому іншаму гэта прыгажосць не дасталася. Прыслухайся, гус. Здаецца, мы тут не адны. Без рэзкіх рухаў, арэх. Уцякай! Ледзь не папаліся. Самы вялікі барсук з тых, што я сустракаў. Ты бачыў тыя кіпцюры? З-за вялікая рызыка дзеля яблыкаў. А тое цудоўненькае нават не надкусіў. Ну што ж. Ласка падкрадвалася да мяне. Ейныя вочы свяціліся ў змроку, а зубы блішчалі ў месяцовым святле. І ты уцёк, праўда? О, я б уцёк. Бег бы як Эля Рах. Разумны выбар. Уцёкамі ўсё не вырашыш. Будзеце слухаць гісторыю з ласкай, або не? Толькі пасля ціхай гадзіны. Падснежнік гіле ў нару. Ой, мама, на самым цікавым месцы. Апалонік, ты ператвараешся ў дзьмухаўца. Уцёкамі ўсё не вырашыш? Бо не вырашыш, так сказаў гус. І каму патрэбны байкі пра ўцёкі? Ну што, знайшлі? Сад знайшлі? Так, знайшлі. Але нам з яго толку мала. Там жыве гіганцкі барсук. Хадзіць у сад забаронена, Апалонік. Вышэй нос, Апалонік, годзе. Ды каму патрэбныя тыя прагнілыя яблыкі, фе? Мне! Толькі калі ласка не прапановай замест іх рыбу. Добра. Трусы. Я нават адсюль адчуваю водар яблыкаў. Толькі яны так пахнуць. І яны з'яўляюцца толькі раз на некалькі сезонаў. Правільна, пяток. А водарам жывот не напоўніш, скажы. Хадзем! Я ніколі не бачу барсука зблізу. О, і не трэба. Яны надта агрэсіўныя, кажуць, паміж сабой не ўжываюцца. Мы пойдзем па яблыкі ці не? Я ведаю прыгожую палянку са шчаўем. Мо лепей туды? Прашу, пяток! Нельга проста так вяртацца. Так, але калі арэх даведаецца, што мы парушылі забарону, то на такія яблыкі заробім. А мы ім нічога не скажам. Я быў такім прыстойным трусам, пакуль не прыйшоў на ўзгорак.
Здається, усё добре, але давай поспішаємося. Нічого смачнішого не каштував. Ладно, покаштував? Ходім отсюль. Але ми тільки прийшли. О, які яблучки! Ходім, Аполлонік. Зараз же. Аполлонік, яна тут. Калі скажу, уцякаймо. Коли прийдеться розділитися, зустрінемося на узгорку. Пяток, бережися! Пяток! Пяток, уставай! Давай, Пяток! Довговухи. О, ні! О, ні! Фриз, малю, ні! Даруй, Пяток! Даруй! Гей, Аполлонік, де ти був? Там якраз режуться в каменчики. Кіхар, почекай! Пятка! Больш няма! І гэта моя вина! Ласка подкрадалася ближе і ближе. Ти гуляєш не так. Треба утякати. Не треба. Скажи, Аполлонік, утякають одно боязливці. Одно боязливці. Давай, Орех, скажи, кольки їх і проіграй з годністю. Не приспешвай. Орех? Хвилину, Аполлонік. Я збираюся показати Гузу, хто тут проіграє. Нешта здарилося, Аполлонік? Ну, ти махлюєш і смердиш, як ласка. А ти тільки дрижиш, підтиснувши хвост. Знову почали. Пробач, Аполлонік. Усьо, спиніться. Орех? Гуз? Оу! Назад! Застаться! Допоможи мне, Фриз! Ні водного пройгрышу, 3 гульні запар. Гэта ўсё мае чуйныя вушы. Ага, і не кажы. Я прыгібаў вушы, калі хаваў 2 каменьчыкі. Натуральна, Рэх заўважыў. У гэтым увесь Орех нічога не ўпусціць. Ага, толькі каменьчык быў адзін. Ці нехта бачыў Пятка? Як вярнуўся з саду, не. Напэўна, ён недзе тут. Дык вось, карацей, у мяне 1 каменьчык і 2 сагнутыя вухі. Орех думае, што яны значаць, а калі нашы вушы пахіленыя вось так, гэта значыць, што нам нудна. Вам проста зайздросна. Капітан Сітнік, як наконт матчу каменьчыкі? Аполлонік,
Ты ў парадку? Не бачыла цябе на сельфлеі. Я не галодны. Але як табе дапамагчы? Ужо ніхто ніяк не дапаможа. Я ўцёк і пакінуў Пятка, калі быў яму патрэбны. Прымула, мне так агідна. Вялікі фрыз! Спыніся! Досыць мучыць мяне! Проста ідзі або забі мяне! Кара не забіваць. Кара дапамагаць. Навошта? Табе баліць. Кара ведаць боль. Ніхто не дапамагчы кары, калі ёй баліць. Баліць сумна. Быць адна сумна. Дазволіць кары дапамагчы. Мы шукалі Пятка проста ўсюды, а не следу. Тут яго таксама няма. Гоус! Ніхто не бачыў Пятка ўнізе. Я папрасіў суседзяў пашукаць яго. Тады будзем шукаць. Дзьмухавец, вы з Прымулай ідзеце на ферму. Гоус, Лаканец, праверце каля ракі. Не пападзіцеся эфрафанцам. Вы двое працягвайце лятаць. Прыглядайцеся да кожнага. Я пайду ў лес. Калі нехта штосьці заўважыць, сігналізуйце Кіхару і Ханне. Яны перададуць астатнім. Выходзім. Арэх, можа, паглядзім у садзе? Я казаў не хадзіць туды. Пяток не парушае загады. Я хачу з табой. Я думала, табе не здаровіцца, Апалонік. Калі ласка. Добра, але скакаць будзем хутка. Смачна? Дзякуй. Кара прыносіць ежу. Клапаціцца пра цябе. Ты застацца тут з карой. Маёй назе ўжо лепей. Хутка я змагу вярнуцца дадому. Ты застацца тут з карой. Сябры. Назаўжды. Сябры? Вядома. Так. Назаўжды. Яблык. Пяток! Нідзе ані следу. Не ведаю, што рабіць, калі з ім нешта здарылася. Прабач, Арэх. Ты не вінаваты, Апалонік. Арэх! Арэх! Отпусти! Арэх! Арэх! Толькі не памірай! Я не паранены. Прынамсі, не моцна. Арэх, я не ведаў, як сказаць. Я спрабаваў, але гэта так жахліва. Спакойна. Што такое? Раскажы.
Савалец не забрала цябе, бо я надта баязлівы. Я даўно мусіў расказаць. Пра Пятка. Што з ім? Мы прыйшлі ў сад. Барсучыха схапіла яго. А я ўцёк ды пакінуў яго. Лепш бы яна мяне забрала. Мне так прыкра, Арэх. Разумею, Палонік. Разумею. Цяпер нара стаць большы. Табе не трэба нікуды ісці. Сябры разумеюць. Колькі ты была адна, кара? Доўга. Сям'я кары знікнуць. Пайсці. Далёка ў краіну ценяў. Застацца толькі кара. А твае сябры? Усе баяцца кару. Я прыходзіць. Яны ўцякаць. Часам я хавацца. Слухаць, што кажуць жывёлы. Кажуць пра трусоў на ўзгорку. Што трусы сябраваць з усімі. Чаму ты не прыйшла да нас? Спрабаваць. Калі трусы прыйсці па яблыкі, яны ўбачаць мяне і ўцякаць. Ты таксама. Усе ўцякаць. Гэта праўда. Прабач, кара. Яблык? Баюся, я пераеў. Яблык? Ну, можа, яшчэ адзін. Мы знайшлі гуза і лаганца. Яны ідуць за намі. Ханна расказала, што Палонік пакінуў Пятка ў бядзе. Перастань, гуз. Апалоніку і так кепска. А будзе яшчэ горш, калі я дабяруся. Я сказаў досыць. Ён памыліўся. Хіба ты не памыляўся? Калі Папалонік застаўся, барсучыха забрала б яго. Трэба было расказаць нам. Ён напужаўся, гуз. Зусім як я, калі згубіўся ў пячоры. Я тады павёў сябе зусім неадважна. Быў зусім сам не свой. Вы не зненавідзелі мяне? Глупства не кажы, не зненавідзелі. Ну, калі Пяток жывы, то ён унізе. Мне трэба ісці, кара. Не трэба трымаць мяне. Пяток сябр. Ён застанецца. Сябры не прымушаюць рабіць тое, што не хочаш. Сябры спрабуюць зразумець адно аднаго. А ты хацець пайсці. Кара разумець. Проста хацець убачыць цябе зноў. Ты прыйдзеш? Вядома, бо мы сябры. Які план, Арэх? Барсукі начныя жывёлы. Яна выйдзе, і я спытаю, дзе Пяток. Нельга гаварыць з барсукамі. Яны дзікуны. Па-мойму, гуз, нешта такое ты казаў і пра Кіхара, калі ён да нас толькі далучыўся. Ведаеш, кара, здаецца, я яшчэ не ў стане ісці. Мне трэба адпачыць. Ты застацца!
Да ранку. Гэта Пяток. Ён жывы. І цярпець ад пачвары. Хутка стане лягчэй. Кара прынесці табе яблык. Не трэба. Мне праўда досыць яблыкаў. Ты застацца. Я ўбачыў яго, Пятка! Ён пад намі ў нары, і яму баліць. Прымула, Апалонік, выведзіце яго. Барсучыха на нас. Гатовы? Не, калі ласка, спыніцца. Пяток, выходзь! Чакайце! Што адбываецца? Арэх! Не! Досыць! Яна нічога мне не зрабіла, стойце! Яна сябар! Мой сябар! Кара перапрашаць! Перапрашаць, што яна барсучыха! Усё добра, Кара. Яны не крануць цябе. Яны разумеюць. Мы ўсе разумеем. Сябры, разумець! Заўжды. Заўжды! Вяртацца хутка, сябры! Кара быць у садзе. Пасябравалі з барсучыхай. Святыя хвасты дзівосы некалі скончацца. Відавочна не, пакуль мы жывём на ўзгорку. Гэй, Пяток, ты забыў свой яблык. О, не. Штосьці мне больш не хочацца яблыкаў. Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун-бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Лявону Спірыдонаву, Валерыю Мяцельскаму, Сергею Еніну, Мацею Маланцы-Ялінева-Яйковым, сям'і Анфімавых, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!